Евангелие паводле Яна. Калі Езус абмыў вучням ногі, сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, слуга не большы за свайго гаспадара, і пасланнік не большы за таго, хто паслаў яго. Калі гэта ведаеце і чыніце так, вы шчаслівыя, не пра ўсіх вас кажу. Я ведаю, каго выбраў. Але няхай збудзецца пісанне: хто есць са мною хлеб, падняў на мяне пяту сваю. Цяпер, перш чым гэта станецца, кажу вам, каб калі станецца, вы паверылі, што я ёсць. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто прымае таго, каго я пашлю, мяне прымае, а хто мяне прымае, прымае таго, хто паслаў мяне».